Каб літоўскія фуры пакінулі тэрыторыю Беларусі, уладальнікі мусяць аплаціць іх захоўванне на стаянках. Паводле літоўскага боку цана пытання цяпер наступная. Дзень паркоўкі для цягача з паўпрычэпам каштуе прыблізна 48 еўраў. Толькі паўпрычэпа прыблізна 16 еўраў. І толькі цягача прыблізна 32 еўры. Такія тарыфы Белмедсервіс даслаў у літоўскую нацыянальную асацыяцыю перавознікаў Лінава. Раней улады Беларусі хацелі атрымаць 120 еўраў за сотні стаянкі цяжкавіка ці паўпрычэпа. Зрухі ў справе літоўскіх цяжкавікоў сталі магчымыя пасля 19 сакавіка, калі ў Менску прайшлі перамовы паміж Александром Лукашэнкам і спецыяльным пасланнікам ЗША ў Беларусі Джонам Коулам. Літоўскія цяжкавікі апынуліся закладнікамі ў Беларусі пасля таго, як Літва закрыла сваю мяжу з нашай краінай на фоне пастаянных залётаў на іх тэрыторыю балонаў з кантрабандаю. З кастрычніка мінулага года на беларускіх стаянках заставалася каля 1900 літоўскіх транспартавых сродкаў. Улады Беларусі нават пагражалі канфіскаваць іх, калі перавознікі не аплацяць стаянку да сакавіка. Валер Карбалевич, палітычны аглядальнік радыё «Свабода» з намі на відэасувязі. Спадар Валеры, добрый вечар. Дзякуем, што далучыліся да нашага эфіру. Добрый вечар. Добрый вечер. Падавалася б, усё мае наладжвацца паміж Менскам і Вільняй. Вось ужо і Лукашенка даў загад вярнуць гэтыя фуры, якія доўгі час, некалькі месяцаў былі на тэрыторыі Беларусі. Адначасова ў гэты ж дзень фактычна за 15 кіламетраў ад мяжы з Беларусю падае непазнаны лятальны аб'ект, меркавана дрон на тэрыторыі Літвы. Ужо заўтра прэм'ерка Літвы збірае паседжання адносна нацыянальнай бяспецы. Спадар Валер, ці вось гэтыя ўсе падзеі, якія мы зараз назіраем з гэтым дронам, яны могуць перашкодзіць гэтаму працэсу і вяртанню літоўскіх фур на тэрыторыю Літвы? Я не думаю. Я мяркую, што ўсё ж такі гэта гісторыя з дронам на трошкі адрозніваецца. Не думаю, што гэта некае свядомае дзеянне беларускіх уладаў. Бачыце, гэтыя дроны ляцяць на тэрыторыю Беларусі, падаюць. Мінулым годам нават у цэнтры Менска ўпаў адзін дрон. Таму гэта наступства той вайны, якая адбываецца па суседству, наступства агрэсіі Расіі супраць Украіны, і гэтыя дроны рэгулярна залятаюць на тэрыторыю Беларусі, а час ад часу яны праз Беларусь далятаюць да Польшы, да Літвы, да Латвіі. Я думаю, што гэта адзін з тых выпадкаў, на які беларускія ўлады мала ўплываюць. Вось тое, што гэтыя кантрабандныя балоны лётаюць па-ранейшаму і паралізуюць працу Віленскага аэрапорту. То, што аднавіліся атакі мігрантаў на мяжы, вось гэтыя дзеянні беларускія ўлады могуць кантраляваць, але не хочуць, і Лукашенко гэта не хавае. Але ўвогуле сітуацыя з грузавікамі, з фурамі, яна такая трохі супярэчлівая. З аднаго боку, так, канфіскаваць не будуць, так, зменшылі кошт аплаты стаянак, але ўсё ж такі і тыя лічбы, якія названы, даволі вялікія. Там 48 еўра за суткі, а 4 месяцы яны там стаяць. За 4 месяцы набягае немалая сума. І адзін з прадстаўнікоў літоўскага бізнесу сказаў, што магчыма, што палова гаспадароў гэтых фур і не зможа знайсці грошы, каб заплаціць за гэта. Таму тут сітуацыя такая супярэчлівая. І ўвогуле тут пытанне такое, а чаму яны ўвогуле павінны плаціць? Ці не павінен плаціць беларускі бок кампенсацыю за страчаныя магчымасці, за страчаныя эканамічныя магчымасці для тых гаспадароў, якія гэтыя фуры сюда прыгналі. Але тут я б паглядзеў на гэтую сітуацыю больш, скажам так, глобальна. Справа ў тым, што вось гэтыя грузавікі, яны ж не былі галоўнай тэмай канфлікту на мяжы. Яны былі інструментам шантажу, а галоўная задача, галоўная мэта, якая ставілася афіцыйным Менскам, это прымусіць Літву
на палітычныя перамовы на ўзроўні міністраў замежных спраў. Гэта не хавалі беларускія ўлады, гэта адкрыта казалі, у прыватнасці сакратар Рады бяспекі Александр Вальфович пра гэта казаў. І беларускія ўлады выкарыстоўвалі грузавікі менавіта дзеля шантажу. Але вось гэтым не атрымалася. Літва не пайшла на саступкі ў гэтым пытанні, адмовілася весці перамовы на ўзроўні міністраў замежных спраў, пагадзілася весці перамовы толькі на тэхнічным узроўні, на ўзроўні там прадстаўнікоў памежнага камітэту, на ўзроўні мытных органаў і не больш за тое. Ну і ўрэшце галоўным фактарам, які прымусіў беларускія ўлады пагадзіцца на вызваленне гэтых грузавікоў, гэта ЗША, гэта візіт Джона Коула. І бачыце, напярэдадні візіту лукашэнкаўскія ўлады вырашылі, якім чынам можна захаваць твар. Ну вось і прыдумалі, прэм'ер-міністр Александр Турчин сустрэўся з некаторымі прадстаўнікамі гэтых фірм, грузавікі якіх захапілі беларускія ўлады. Сэнс быў такі, што, маўляў, вось літоўскія ўлады не клапоцяцца пра сваіх грамадзян, не клапоцяцца пра сваіх бізнес-кампаніяў, а вось беларускія ўлады гатовы пайсці насустрач, і, маўляў, мы гэта і зрабілі. Ну, але ў выніку беларускія ўлады былі вымушаны саступіць. Я гэта падкрэсліваю. І таму вось гэты канфлікт завяршаецца ўсё ж такі не на карысць беларускіх улад. Спадар Валерый, паслухайце, калі ўжо сапраўды зірнуць на это ўсё больш маштабна, глобальней, а таксама улічваючы гэтую супярэчлівасць пазіцыі афіцыйнага Менску, так а чаму Менск не пайшоў бы яшчэ на большыя саступкі, калі відавочна, калі глядзець глобальней, трэба спачатку вось гэтыя дробныя лагістычныя праблемы паміж краінамі вырашыць перад тым, як старацца прабіць зноўку сабе дарогу ў клайпецкі порт, каб зноўку вазіць свой гандаль, бо такой зацікаўленасці таксама ж рэжыму Менску не хавае. Так чаго ж ён так упіраецца? Чаго ж не пойдзе? Выгода ж якраз на паверхні ляжыць ад таго, калі б ён саступіў. Ну, бачыце, беларускія ўлады лічаць, што поўнасцю саступіць, аддаць гэтыя грузавікі проста так бясплатна, нічога не атрымаўшы ад літоўскіх кампаній, гэта была поўная капітуляцыя, гэта была праява слабасці. Вось, і зноў жа беларускія ўлады заўсёды прывыклі гандлявацца, торгавацца. Вось, і калі яны хочуць все ж таки дамагчыся адкрыцця клайпецкага порту для беларускага транзіту, для экспарту, то трэба мець некія рычагі ўплыву. Вось такім рычагом уплыву былі гэтыя фуры. Цяпер гэты рычаг трохі паменшыўся, скараціўся, але тым не менш ён захоўваецца. Як і гэтыя кантрабандныя балёны, як і тыя мігранты, якія зноў актывізаваліся на мяжы пасля халоднай зімы. Таму зусім адмовіцца ад сваёй тактыкі шантажа суседзяў Лукашенко не гатовы. Спадар Валера, разам з тым бачым, што пакуль візіт Александра Лукашенко ў Злучаныя Штаты Амерыкі пад пытанням, Джон Коул заявіў, што канчатковага рашэння наконт гэтага запрашэння пакуль няма. Ад якіх фактараў яно можа быць залежыць? Ці таксама амерыканцы маглі паставіць пытанне наладжвання добрых стасункаў з Літвою, перш чым Александр Лукашенко зможа паехаць і будуць знятыя з яго персанальныя санкцыі, і такім чынам ён зможа да Вашынгтона да гэтага дабрацца?
Ну, бачыце, праблема тут у тым, што пытанне адносін з Беларусю далёка не на першым плане ў замежнай палітыцы цяперашняй амерыканскай адміністрацыі. Гэта першае. А ўж тым больш інтарэсы Літвы таксама не з'яўляюцца галоўнымі. Бачыце, у гэты беларуска-амерыканскі трэк розныя іншыя гульцы спрабуюць як бы ўключыць свае інтарэсы. І літоўцы просяць кола, каб нешта там пралабіраваць у Менску, і палякі, і украінцы. І на гэты трэк навешана вельмі шмат другіх розных іншых вагароў, цяжараў. І пад гэтымі цяжарамі кола яшчэ і спраўляецца зусім. Нават можна яму паспачуваць. Я думаю, што калі дойдзе справа да запрашэння, цяжка сказаць. Бачыце, я думаю, што спачатку, магчыма, Лукашэнку запросіць на чарговае паседжанне Рады міру і паглядзець, ці зможа Лукашенко прыехаць, ці зноў яго Масква не пусціць. І ўжо потым можна чакаць запрашэння некага такога асобнага візіту да Трампа, прычым нават, як разважалі там падчас перамоваў, нават не ў Вашынгтон, а ў Фларыду, дадому, да хаты Дональда Трампа. Будзем чакаць. Разам з тым, спадар Валер, бачым, што Вільня не зусім таксама хоча цяпер ісці на саступкі, наадварот. Міністэрства замежных справаў нашай паўночнай суседкі заявіла, што можа скасаваць пагадненне пра памежны рух, але ў першую чаргу гэта будзе датычыць самых беларусаў і самых літоўцаў, якія жывуць у гэтай памежнай зоне. Каму хочуць зрабіць горш? Рэжыму Лукашэнкі ці простым грамадзянам? Бачыце, мы павінны даволі асцярожна ставіцца да ўсіх гэтых заяваў, бо паміж заявамі і рэальнымі дзеяннямі ёсць пэўная дыстанцыя, і палітыкі ў дэмакратычных краінах сваімі заявамі неяк арыентуюцца на сваю уласную аўдыторыю, на свой электарат, дэманструюць гэтаму электарату тое, што яны абараняюць інтарэсы сваіх грамадзян, якія церпяць ад нейкіх дзеянняў беларускіх уладаў. Таму тут шмат адресатаў, гэта не толькі афіцыйны Менск, гэта і ўнутраная аўдыторыя. Таму паміж словамі і дзеяннямі пэўнай дыстанцыі я бы пакуль асцерагаўся казаць пра нейкія пэўныя рашэнні, пакуль яны не прыняты. Спадар Валер, ведаем з апошніх сацыялагічных апытанняў, праведзеных у Літве, якраз пра тое, што каля траціны літоўцаў хутчэй негатыўна ставяцца да беларусаў. Відавочна, што тут наўпроставая сувязь з агрэсіўнай палітыкай, якую вядзе Лукашенка ў дачыненні да Літвы, і беларусы атрымліваюцца як закладнікі. Між тым, мала папросту дыягнаставаць сітуацыю, варта штосьці рабіць, хто можа палепшыць гэтае стаўленне літоўцаў да беларусаў сёння. Ці гэта задача для беларускіх дэмакратычных сіл, альбо гэта хутчэй выклік для саміх уладаў Літвы, магчыма, на вашу думку? Таму што найвышэйшыя асобы Літвы якраз выказваюцца вельмі прыхільна і цвёрда выказваюцца ў дачыненні да дэмакратычнай Беларусі. Сітуацыя тут вельмі неадназначная. На настроі літоўскага грамадства ўплываюць шмат якія чыннікі. І сярод палітычнага класа Літвы ёсць палітыкі, ёсць структуры, арганізацыі, якія спрабуюць рабіць піяр на негатыве адносна беларусаў, не толькі беларусаў.
на тых людзей, якія прыехалі, мігрантаў, не толькі з Беларусі, дарэчы. Ну, увогуле, варта адзначыць, што сёння антыэмігранцкія настроі, антымігранцкія настроі існуюць па ўсёй Еўропе, яны ўзмацняюцца. І нават, бачыце, у ЗША яны даволі моцна з'яўляюцца праблемай і канфліктам паміж рознымі палітычнымі сіламі. Трамп на барацьбу з мігрантамі зрабіў стаўку ў сваёй перадвыбарчай кампаніі. Таму тут як бы Літва трапляе ў нейкі такі агульны тренд. Што трэба рабіць? Ну, сапраўды, гэта шмат залежыць і ад літоўскіх палітыкаў, шмат залежыць і ад беларускіх дэмакратычных палітыкаў. Ну і шмат залежыць ад таго, якім чынам і калі закончыцца вайна ва ўкраіне. Магчыма, што заканчэнне яе прывядзе да некай пэўнай разрядкі ў рэгіёне, і тады і стаўленне да беларусаў у Літве паменшыцца, бо сапраўды Літва сёння, літоўскае грамадства ў пэўным сэнсе адчувае, ну, не тое, што небяспеку, а пэўную трывогу за сваю ідэнтычнасць, бо пасля ўступлення Літвы ў еўразвяз значная частка літоўцаў паехала ў Еўропу шукаць сваё шчасце, а цяпер, вось пасля пачатку вайны, пасля 2020 года, у Літву шмат прыехала, скажем так, грамадзян не толькі Беларусі, але і Расіі, і, што важна адзначыць, Украіны. І, скажем, расійская мова цяпер у Вільні і ў іншых месцах Беларусі стала значна больш заўважнай, і літоўцы адчуваюць адсюль некую такую схаваную небяспеку сваёй ідэнтычнасці. І гэта адлюстроўваецца і ў гэтых соціалагічных апытаннях, і адлюстроўваецца ў пэўных кроках, пэўных дзеяннях палітыкаў літоўскіх. Вось, таму тут існуе такі ланцужок, калі адныя падзеі цягнуць за сабой іншыя падзеі. Спадар Валер, на развітанне, калі можна караценька, мы задаем пытанне нашим гледачам сёння, калі чакаць беларускай адлігі. 66% прагаласавалі за варыянт адказу з адыходам Лукашэнкі, а на другім месцы 19% адказу. Ніколі не будзе гэтай палітычнай адлігі ў Беларусі. Ці маглі б вы пракаментаваць вось гэтыя вынікі? Ну, калі казаць па часу, скажам, калі гэта адліга здарыцца праз год, праз 5, праз 10 гадоў, то тут гадаць абсалютна бессэнсоўна. А што тычыцца вось той версіі, што адліга пачнецца, калі Лукашенко сыдзе з палітыкі, ну, вось з гэтым меркаваннем я мог бы пагадзіцца і думаю, што хутчэй за ўсё вось тут вокс популі, вокс дэй.